Дзякую, пані Ганна. Навучалі коней паціху. Як я ўжо распавядаў, толькі ў 3 гады чалавек мог дазволіць сабе сесці ў сядло. 3 гады конь гадаваўся на вялікіх палях нашай краіны, лятаў на волі, на свабодзе, наядаў сілы, моц і вольны подых Вялікага Княства Літоўскага. У 3 гады да каня падыходзіў чалавек і казаў: «Давай з табой сябраваць, давай, я буду табе лепшым сябрам, даверся мне». І справа ў тым, што, сябры мае, насамрэч коні усе, без выключэння, вельмі добрыя і даверлівыя жывёлы. І толькі калі чалавек можа сябе трымаць у руках, калі чалавек можа падысці з даверам, спакоем, сказаць: «Я не зраблю табе нічога дрэннага. Я навучу цябе вельмі вялікім прыгожым рэчам». Толькі тады конь табе даверыцца. Калі ты будзеш паслядоўна, крок за крокам, дзень за днём працаваць з ім. Пабачце, бачыце, які спакойны конь, якія вушкі спакойныя. І ён давярае чалавеку і робіць зараз піафе. Апладысменты. Дзякую. У 3 гады чалавек толькі прывучаў каня сядаць у сядло. І яшчэ было шмат працы ў руках. Калі пані Ганна дазволіць мне, так я пакажу, што рабілі ў руках з конямі. Дзякую. Па-першае, працавалі, конечно, над рухамі. Тое самае, што рабіў на сябе вершнік верхам, рабілі спачатку ў пешшу. А вось гэта было спецыяльнае спрактыкаванне. Справа ў тым, што сапраўдны ваяўнічы конь павінен быў умець абараніць свайго сябру, калі да яго ззаду падыходзіў вораг. Глядзіце сюды. Дзякую, дзякую, Свята, дзякую. Ай, малайчынка. Пакланіся нашай публіцы. Хацеў я паказаць іншыя кані гэта практыкаванне, але Свята сам распрацаваў, прапанаваў мне гэта. Бачыце, які умны конь. Вот, сябры, што самае цяжкае упражнение, практыкаванне, якое доказвае о тым, што конь сабе давярае, гэта пакласці каня на зямлю. Ці ведаеце вы, што калі конь ляжыць, ён абсалютна безабаронны? З ім можна зрабіць усё, што хочаш. Яго можна обидеть альбо зрабіць яму больна. І таму, калі конь кладзецца на зямлю, гэта значыць, што ён давярае табе цалкам і беспаваротна. Гэты конь яшчэ не так добра навучаны, як мой баявы сябра, якога я прэзентую далей. А прывядзіце мне Трыштана, калі ласка. Пані Ганна, забярыце Свята. Вось так, у жыцці са Святам, панове. Дзякую, пані Ганна. Да сустрэчы. А вось з гэтым вар'ятам я ўжо працую 7 гадоў. Нарадзіўся ён на маёй стайні. І праз гадзіну пасля яго нараджэння прыбяжаў да мяне і паставіў капыты на плечы. Вельмі баявы конь, сур'ёзны. Бачыце? Нелёгка на яго сесці. І калі сядзеш, адчуваеш сябе Богам. Малайчына, не дае. О. Вось дракон. Успокойся. І зараз, каб сесці на гэта коня, прыйдзецца крыху папрацаваць. Бачыце, які злызень, да? Паганяю я яго вакол сябе. Сёння нешта не задалося мазгі. Ну што ж, справа вершніка такая: калі конь не дазваляе, прыйдзецца яго паставіць адпачываць і прыехаць на іншым кані. Зараз я прыйду да вас. Шаноўнае спадарства, навука валодання канём — гэта найвышэйшая рыцарская навука. Вось калі такое адбываецца і ў гэты момант тваё жыццё пастаіць пад пагрозай ад ворага, то будзе вельмі, вельмі цяжка. І таму майстар, вершнік павінны быць падрыхтаваны для любых такіх варыянтаў, для такіх складаных момантаў. Калі ласка, заўважце, як спакойна паводзіў сябе спадар Павел. Так, гэты конь сапраўды вельмі магутны, ён вельмі моцны, і ён мог парваць свайго спадара ў шматкі, але не зрабіў гэтага. Але я яшчэ хачу сказаць, пане Андрею, што вось вы на свае вочы на гэтым прыкладзе можаце зразумець, што у сярэднявеччы, ў новыя часы, калі выкарыстоўвалі коні як кавалерыю, вайсковую, такая адзінка моцная, не ўсё, далёка не ўсё залежала ад вопыту ваяроў. Шмат што залежала і ад нораву коней, і шмат чаго залежала ад таго, ці здолеюць вершнік і конь знайсці ўзаемапаразуменне, стаць адзіным цэлым. І гэта далёка не простая задача, але нашыя ваяры менавіта умелі ось становіцца адзіным цэлым, конь і ваяр як адзіная такая адзінка. Але самае галоўнае, тут маецца адна спакуса. Вось калі конь паказвае свой нораў, паказвае свой характар, узнікае спакуса яго пакараць, наказаць, зламаць яму характар, падпарадкаваць сабе. І ў той момант, калі конь зломіцца, ён перастане быць баявым сябрам. Ён стане проста цяглаваю сілаю, цяглаваю моцу. Ваша Але баявым праўда, пане. сябрам ён быць перастане. І таму заўсёды трэба было зрабіць вельмі проста: паказаць моц свайго духу. Не толькі з ворагам, але і з конем. Так, ну што ж, панове спадарове, я так разумею, зараз нашы шатландцы, пакуль у нас.